Вяртанне сапраўды тых артефактаў, якія належалі Беларусі, рэч вельмі складаная. У выпадку кепскіх стасункаў, а гэта наш выпадак, з Украінай, з Польшай, з Літвой, з галоўнымі суседзямі Беларусі, на гэтым на поўдні і на захадзе, размаўляць на гэтую тэму няма аб чым. Размаўляць было складана нават тады, калі стасункі былі добрыя, а размовы гэтыя пачаліся на пачатку 90-х, адразу пасля таго, як Беларусь атрымала сваю незалежнасць, і з кожнай краінай былі створаны адпаведныя камісіі па вяртанні каштоўнасцяў. Дык вось, застаецца толькі Расія. Там вельмі шмат беларускіх скарбаў. Можна адкрыта казаць, што галоўныя расійскія музеі і бібліятэкі, шмат якія з іх паўсталі пасля таго, як туды трапілі калекцыі беларускіх магнатаў, ці магнатаў ВКН, да? І пазней. Дык вось з Расіяй ёсць магчымасць гэта абмяркоўваць, ёсць шмат падставаў гэта абмяркоўваць, але чамусьці я не ведаю, каб гэта сапраўды абмяркоўвалася. Нават тэма вяртання крыжа Ефрасініі Полацкай, які хутчэй за ўсё знаходзіцца ў Расіі, таксама мы не бачым, што гэта абмяркоўваецца, і я не чуў пра існаванне нават адпаведнай камісіі, бо з Расіі існуюць камісіі на ўсе выпадкі жыцця, акрамя вяртання культурнай спадчыны.